Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добрае ранку. Сябры, як ваши канікулы? Паспелі прагуляцца па летнім лесе? О, я поспела. Ідзеш, сонейка пробіваецца праз галінкі, паветра салодкае. І быццам густое, а под ногами мяккі дыван з ігліцы і сухога лісця. Менавіта так. А яшчэ, калі прыгледзецца да сцежкі, менавіта дзе-нідзе можна заўважыць шышкі. І праўда, я люблю збіраць іх у лесе. Яны такія розныя. Адны вялікія і цяжкія, другія маленькія і лёгкія. Дзяўчынкі, а вы ведалі, што шышкі гэта сапраўдны цуд прыроды? Ай, я лічу, што ўсё ў свеце гэта цуд прыроды. Я хачу паслухаць. Лесік, раскажы, калі ласка. З задавальненнем. Першае, што трэба ведаць пра шышку, гэта тое, што шышка гэта не плод, як яблык ці груша, і не кветка. Зразумела, бо гэта ж упрыгожванне для елак і сосен. На першы погляд, так і ёсць. Але ж у шышках ёсць насенне. Таму яны растуць не толькі для прыгажосці. Тады што такое шышка, калі гэта не плод і не кветачка? Шышка гэта такая спецыяльная галінка, якая змянілася, каб абараняць насенне. Абараняць? А навошта яго абараняць? Ну як жа, Кася, каб у патрэбны момант з насення атрымалася новая елка ці сасна. Біёлагі дзеляць шышкі на дзяўчынак і хлопчыкаў. Як жа яны адрозніваюцца? Мужчынскія шышкі маленькія, мяккія, яны адказваюць за апыленне. А жаночыя гэта тыя самыя цвёрдыя шышкі, што мы збіраем. У іх і хаваюцца зярняткі. А я чула, што шышкі гэта сапраўдныя прыродныя сіноптыкі. Цікава, які ў шышак сакрэт прадказання надвор'я? Калі надвор'е сухое, то лускавінкі шышак раскрываюцца шырока-шырока, каб насенне магло вылецець разам з ветрам. А вось калі набліжаецца дождж або сыра, шышкі хутка зачыняюцца, нібы кажуць: не час яшчэ ляцець. Як дзіўна! Ой, трэба абавязкова гэта праверыць. І гэта вельмі лёгка зрабіць. Можна нават дома. Трэба ўзяць шышку і пакласці яе ў ваду. Праз некалькі хвілін яна закрыецца. Ой, цікава, а якім чынам з'яўляюцца шышкі? Шышкі растуць не адзін год. Спачатку яны маленькія, чырванаватыя, потым зялёныя, а ўжо восенню становяцца карычневымі і цвёрдымі. Значыць, шышка мае 3 узросты: дзяцінства, юнацтва і даросласць. Усё так. І калі шышка робіцца дарослай, то ў яе з'яўляецца насенне. Колькасць зярнятак можа дасягаць да 100 штук. Я вось ведаю, што шышкамі любяць харчавацца вавёркі. Але мне здаецца, што не толькі яны імі ласуюцца. І гэта правільна, Кася. Вавёркі за адзін дзень могуць з'есці да 100 соснавых шышак. Любяць шышкі і дятлы, а яшчэ крыжадзюбы. Зімой гэтыя птушкі нават умеюць выцягваць насенне з яшчэ закрытых шышак. У іх дзюбы спецыяльна загнутыя для такой справы. О, значыць, шышкі любімы ласунак вавёрак і птушак. І не толькі іх. А вы ведалі, што з зялёных шышак робяць варэнне? Варэнне з шышак? Так, яно лічыцца вельмі карысным і смачным. Ой, абавязкова трэба пакаштаваць. Дзяўчынкі, а я прапаную невялікую гульню. Ой, гэта мы вельмі любім. Прапаную адгадаць дрэва па шышцы. Гэта лёгка. А вось зараз і праверым. Першая шышка. Глядзіце уважліва. Яна даволі вялікая, цвёрдая, з тоўстымі лускавінкамі, якія крыху нагадваюць лапкі. Мне здаецца, што гэта шышка сасны. І гэта правільна. А вось наступная. Доўгая, вузкая, як цыліндр. Лускавінкі тонкія і мяккія на канцах. А яшчэ гэта шышка звісае з галінкі дрэва. Гэта дакладна шышка елкі. Так і ёсць. А хто ведае, што гэта за шышка? Яна мяккая, лускавінкі тонкія, нібы папяровыя. Стаіць як свечка, а калі шышка паспявае, то яна не раскрываецца,
а просто рассыпается на кавалки. Ой, я не ведаю. І я таксама. А вы казали, лёгка будзе. Гэта шишка піхты. Зараз будем ведаць. Дякую, Лесік, сапраўды было цікава. Ну, а зараз я запрашаю усіх на мультипоказ. Сябры, а вы ведаеце, хто ў горадзе самы разумны сусед для чалавека? Сабака? Ці коцяня? Не, дзяўчынкі, не сабака і не кот. А хто тады? Чорная птушка з бліскучымі вачыма, якая любіць каркаць ранкам і вечарам. Гэта варона. Правильно, гэта ворона. Многие думают, что яна просто шумная и шкодная птушка. А на самой справе? А на самой справе яна одна з самых разумных істот на планете. Вучоныя кажуць, што яе розум можна параўнаць з розумам 7гадовага дзіцяці. Вось гэта факт. А што яшчэ цікавага вы ведаеце пра варон? Давайте разом даведаемся. Варона ўваходзіць у сямейства птушак, якія яшчэ называюцца крумчаковыя. Сярод якіх знаходзяцца ігракі, і галкі, і нават сойкі. Усе яны маюць падобныя рысы, але вароны выдзяляюцца сваёй незвычайнай разумнасцю і здольнасцю адаптавацца да розных умоў. А яшчэ вароны вельмі сацыяльныя птушкі. Яны жывуць у групах, дапамагаюць адзін аднаму і нават гуляюць разам. Вучоныя вызначылі, што вароны могуць пазнаваць сябе ў люстэрку, што з'яўляецца прыметай высокага інтэлекту. Таксама яны здольныя запамінаць твары людзей. Калі чалавек быў добры да птушкі, яна будзе яго памятаць і адчуваць давер. А калі хтосьці зрабіў вароне шкоду, то яна будзе яго баяцца і нават папярэджваць іншых сябровак. Яшчэ адна асаблівасць гэтых птушак, што яны вельмі добра могуць імітаваць розныя гукі, нават і голас чалавека. Вароны вельмі знаходлівыя. Напрыклад, карыстаюцца рознымі прыстасаваннямі, калі трэба дастаць ежу. У многіх культурах вароны лічацца сімваламі мудрасці і ведаў. А яшчэ яны вельмі часта сустракаюцца ў казках, апавяданнях і легендах. У нашай краіне вароны і крамчукі жывуць амаль што на ўсёй тэрыторыі. Больш за ўсё ім падабаецца сяліцца ў парках, лясах, на ўскрайку населеных пунктаў і ў сельскай мясцовасці. Ласуюцца гэтыя птушкі рознымі пладамі, ягадамі, насеннем і насякомымі. Але падчас голаду могуць знаходзіць ежу і сярод харчовых адходаў. Вароны адны з тых птушак, якія не адлятаюць у вырай, а ўсё таму, што яны добра прыстасаваны да нашых зімовых умоў. І праўда, нашы крылатыя суседзі вельмі цікавыя і разумныя. Так, у наступную сустрэчу абавязкова больш уважліва да іх прыгледжыся. А я прапаную ўсім прыгледзецца да тэлеэкранаў, бо зараз пачнецца мультипоказ. Сябры, я вас зараз пазнаёмлю з міленькім звярком. І як яго завуць? Гэтага маленькага жыхара нашай планеты завуць Дэгу або чылійская вавёрка. Ой, якая ж гэта вавёрка? У Дэгу ж няма пушыстага хваста. Хваста няма, але па іншых прыметах яна вельмі нагадвае нашу вавёрачку. Я чуў, што дэгу заўсёды жывуць групамі, а калі так атрымліваецца, што звярок застаецца адзін, ён можа нават захварэць ад сумоты. Так, яны вельмі кампанейскія. Чухаюць, размаўляюць, гуляюць і выхоўваюць дзетак разам. А як яны размаўляюць? У іх ёсць свая асабістая мова? У дэгу свая мова. Яны пішчаць, свішчуць і нават выдаюць гукі, падобныя на журчанне. А калі дэгу вельмі рады, ён пачынае спяваць ціха-ціха. А калі напалоханы, то свішча так гучна, што ўся сям'я разбягаецца. Ой, якія яны цікавыя! А яшчэ дэгу вельмі разумныя і цікаўныя грызуны. Таму іх лёгка можна навучыць адгуквацца на імя, круціцца, скакаць праз перашкоды. Так, яны вельмі ласкавыя і любяць гуляць з людзьмі. А яшчэ яны могуць сядзець на плячах, як быццам папугаі. А чым жа харчуюцца гэтыя малышы?
кормяць дэгу звычайна сенам, травой, спецыяльным кормам і гароднінай. І ніколі не даюць ім нічога салодкага, бо ад цукру яны могуць захварэць. Ось дзіўна і нават сумна. Жывёлы, якія не могуць ласавацца салодкім. Затое яны вельмі актыўныя і бадзёрыя. І праўда цікавы звярок. Ну а зараз, сябры, запрашаю вас паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою і цікавых адкрыццяў. Прыемных сустрэч і вясёлых прыгод. А мы з вами сустрэнемся, як заўсёды зранку У нашым добраранку!